Дзень добры, панове! Знаёмцеся, вёска Куль, Столбцовский район, Минская область, Республика Беларусь. Ну, адкуль такая назова Куль? Ну, бог его ведае, вариантов вельми шмат. Ну, можно сказать, и с Куль, и от Куль. Ну, а ёсць яшчэ вёсачка такая Кулёк. Видите, маленький, куды зерны это насыпаюць. А это великий такі вялізны Куль. Але кажуть, вось назова пайшла вось гэтай вёскі Куль ад таго, што тут жыў такі хлапец малы адзін. Такі невялікі рост і малы быў, але як жыве жа Куль соломы, ды на плечак узваць, ідзе сапець, толькі гэта солома трасецца. Дык на яго казалі, глядзіце, он Куль пайшоў. Так і дражнілі гэтага хлапца. А калі гэты Куль ужо ажаніўся, значыцца, сям'ю завёў, ды тут хатку на ўзгорку поставіў. Ну, так усе і звалі Кулева месца. Ну, а пазней вёсачку эту звалі Куль. Ну, дык што, панове, заглянем сюды, што тут ёсць цікавага. Оженился старый дед, взял он девку 20 лет. Ой, да, ой, да. Стали класть, все же спать, а старого не видать. Ой, да, ой, да. Стали класть, все же спать, а старого не видать. Ой, да, ой, да. Озирается я в печи, я сопе погрею плечи. Ой, да, ой, да. Погрей плечи, погрей спину, я выйду на хвилину. Ой, да, ой, да. Погрей плечи, погрей спину, я выйду на хвилину. Ой, да, ой, да. Такие двери отчинила, там чакает добрый белый. Ой, да. Целовались, а на ганку дед на печи спал до ранку. Ой, да. Целовались, а на ганку дед на печи спал до ранку. Ой, да. Хаця вось, панове, тут вось у вёсцы мне распавялі зараз такую цікавую гісторыю, значит, такое меркаванне, чаму вось гэтая вёска завецца Куль. Ну, вёска ж тут она недалёка ад Стоўбцаў старажытных. Ну, а колі жа у Стоўбцах быў рачны порт, і адтуль адпраўлялі, значит, на судах тавар па Нёмане аж да Круляўца. А тавар гэты запаковывалі ў такія кулі, ну, такія мяхі з рагожы. Дык вось гэтыя кулі з рагожы плялі якраз вось тут, у гэтай вёсцы. І адсюль мужыкі вазілі гэтыя кулі ўжо на Стоўбцы і прадавалі там купцам. Ну, а купцы свой тавар у гэтыя ўжо кулі, значыцца, запаковывалі і на Крулявец гналі. Ну, адсюль, кажуць, пайшла назва вёскі Куль. Ну, а калі на свет, вось, Божа, з'явілася гэтая вёсачка, вось калі, тут, так, значыцца, тут Бог яго ведае, тут я вам не скажу. Я вам скажу, тут і чалавек бывае, не ведае, калі ён нарадзіўся. Не то, што цэлая вось вёска. Тут вось адной бабулі запытаўся, говорю, бабуля, а вот вы ведаеце, калі вы нарадзіліся? Яна кажа, о, сыночак, вось памятаю, нябожчыца маці казала, што вось як у Петра Бурачка раба кароўка целілася перад калядамі, дык недзе праз 2 тыдні і я ўжо нарадзілася. Ну, такая бабуля вось з гумарам. Ну, а ў дакументах вось гэтая вёска Куль значыцца ўжо недзе ў 17 стагоддзі. У 17 стагоддзі, паважанае панства, Куль належаў панам Радзівілам. І Куль гэта была не проста вёсачка, а быў цэнтр маёнтка. Ну, самі Радзівілы сюды прыязджалі рэдка. Гэта праўда, кажуць. Можа, нават і наогул тут не былі. Тут хлопцы, значыцца, ім самі вось дрова рубалі, значыцца, ўсё, секлі, на санкі ўклалі вось узімку і цягнулі да Несвіжскага замку. Ну, каб было чым, значыцца, Радзівілам у замку ў печы паліць. Ну і вось аднойчы сюды завіталі такія браты базарэўскія, татарскага роду хлопцы былі. Ну, значит, ці то не тут дрова резали, ці што, ці так, па якой прычыне, ну, карацей, спадабаўся ім Куль. Спадабалася вёска, ну і паехалі яны ўжо, значит, у Нясвіжу замак Радзівілаўскі. А тады Куль належаў гэта яке? Ганне, жонцы гэтага
пані каханку, ну, Кароля Радзівіла. Ну, Ганна з роду Сангушкаў была. Ну, значит, дык яны прыйшлі да Ганны, ды кажуць, цётка Ганна, гэта, ну, ось у кулі былі, там дрова резали, дык спадабалася мясціна гэта, вы там не жывеце все равно, дык здайце нам у аренду. Она поглядела, хлопцы такие нядрэнныя. Ну, ды кажут, ну, дык што ж, хлопчыкі, бярыце, арендуйте, калі ласка, на здароўе. І так з канца 18 стагоддзя тут пачалі ўладарыць такія ось браты базарэўскія. Ну, а калі ў братоў гэтых аренда скончылася, паважана, то ім аренду далей ужо не прадлілі. Ну, таму што Ганна Радзівіл памерла, а пасля Ганны тут пачала ўладарыць такая Стэфанія Радзівіл. І Стэфанія сказала, хлопцы, выбачайце, мне і самой куль патрэбны. Ідзіце пашукайце сабе ўжо іншага месца, хопіць ужо тут жыць. Ну, а тут справа такая была. Гэтая, значыцца, Стэфанія, вось Радзівіл, была добра знаёмая з такім Яўфімам Бржазоўскім. А ён быў камер-юнкерам пры імператарскім двары. І там яны пазнаёміліся з Стэфаніяй Радзівіл, значыцца. Ну, не будуць же такія вось людзі, як Ефім і Стэфанія, знаёміцца вось дзесьці ў полі ля пограба такога. Ну, правильно ж, ля двара дзесьці пазнаёміліся імператарскага. Ну, карацей, у іх былі вельмі добрыя адносіны, яны сябравалі. І вось гэты Ефім Бржазоўскі, ён заехаў вось сюды ў куль, і таксама спадабалася гэтае месца, тут такому вельмі. Дык ён кажа, пані Стэфа, ну, продайте мне вот гэты куль, место хорошее, краявиды, речка, лес, поле, все как мае быть. Ну, та я поглядела, добра, кажа, хорош ты, Ефім, хлопец, забирай. Яўхім Бржазоўскі, панове, ён, калі набыў куль, адразу ж вырашыў жаніцца. Выбраў сабе хорошую дзяўчыну, гэтую Уладзю Здзяхоўскую. Ну, і вось разам з Уладзяй прыязджаюць яны вось сюды, у куль, аглядаюць гэта ўсё месца. І ўжо Яўхім кажа да Уладзі, Уладзя, выбірай месца, дзе хату ставіць будзем. І яна, пахадзіўшы тут па наваколлю, выбрала самае прыгожае месца на беразе рэчкі Уса. І Яўхім распачаў будаўніцтва тут, вось гэтага будынку. Гэта быў, панове, калісьці шыкоўны палац у класічным стылі, але на вялікі жаль ад яго засталіся толькі адны сцены, якія нагадваюць аб былой велічы.
недалёка ад палаца Бжазоўскія будуюць у 1847 годзе вось гэтую капліцу. Капліца пабудаваная ў рэтраспектыўным стылі і асвечана ў гонар святога Ёзефа. Гэтая каплічка за савецкім часам была амаль напаўразбураная, але вось недзе гадоў 10 назад мясцовыя жыхары цалкам аднавілі, і вось сюды прыязджае ксёндз, і тут, у гэтай каплічцы, ідуць набажэнствы. Темной ночью лучина догорала, я Артему кашу вышивала, посередине сонника навокал зоры дробные, навокал зоры дробные. Только уходить в хату сестриченька, белый чистый лист у руках, белый чистый лист у руках, белый твар к несю в слезах, весь в слезах. Ну і вось перад смерцю Ефім Бжазоўскі свае, значыцца, уладанні ўзяў і падзяліў роўна на 2 паловы. Ну, паміж кім падзяліў? Паміж дзеткамі роднымі, якія тут нарадзіліся ды бегалі. Малыя, значыцца, тут така снежкі гулялі ды на санках ездзілі. Ну і вось адну частку ён аддаў дачцэ Ганне, вось за каго замуж пайшла Ганна, я не ведаю, а другую частку ўжо аддаў свайму сынулю Міхалу. Но Міхал той спрытна жаніўся. Ён узяў сабе дачку самого генерала Івана Михайловича Лабынцева. Ну і калі ўжо Лабынцев пайшоў у адстаўку, то ён любіў сюды да зяця, значыцца, і дачку наведаць, прыехаць у госці. Генерал, кажу, сюды вось любіў прыязджаць у восень, ну, значыцца, капустачкі тут наквасіць у склепе, у бочачках паставіць. Ну, пасля ўжо зімой прыехалі са склепа дастаць гэтай капустачкі, ды ўмяць добра, значыць, з бульбачкай, сальцом, пад шарачку хорошую. Ну, адным словом, генерал быў, кажу, нядрэнны і вельмі такі смелы ваяўнічы быў. І салдаты яго крышку так пабайваліся. Ну, але, кажа, прыказка, баяцца, значыцца, паважаюць. Ну, і паважалі яны вельмі добра яго. І нават верылі ў тое, што яго ні куля, ні шабля не бярэ. І за сваім генералам салдаты заўсёды смела ішлі ў бой. Ваяром, конечно, генерал гэты хорошым быў. Але вось, кажется, эканаміст не надта. Ну, самі разумееце. Капусту, конечно, квасіць справа такая, она добрая, але не надта она такая хитрая. Ну, адным словом, ён не научыў сваю дачку добра весці гаспадарку. І зяць яго Міхал таксама не надта добрым эканамістам быў. І таму ў 1880 годзе увесь гэты вось маёнтак куль прыйшлося закласці ў Маскоўскі пазямельны банк, паважанае панства. І толькі праз 4 гады знайшоўся ахвотнік, які захацеў выкупіць вось гэты ўвесь маёнтак разам з усімі ягонымі даўгамі. А набыў вось маёнтак куль у гэтым, значыцца, маскоўскім банку прускі падданы Якаў Фёдорович Дэленіус. І заплаціў ён вось за куль, за даўгі, за ўсё 181 000 рублёў срэбрам. На той час гэты, значыць, маёнтак куль налічыў некалькі фальваркаў і меў 13 000 дзесяцін зямлі. І вось гэты Якаў Дэленіус, прыехаўшы сюды, значыцца, у куль, тут павёў справы добра, хітры, спрытны эканаміст, ён, кажуць, быў. Ён адразу пабудаваў тут вінакурню, на рэчцы паставіў вадзяны млын, які хорошы прыбытак даваў, а пазней пабудаваў вось тут у кулі, паважанае панства, гэтую фабрыку драўнянай масы. О як!
І на гэтую фабрыку ён абсталяванне вось сюды ў Куль прывёз на 47 000 срэбных рублёў. Тут, кажуць, была паравая машына аж на 120 конскіх сіл. Уяўляеце? Ну, а уже продукцию отсюда везли уже на российские папіровые фабрики, там на Москву, на Петербург. И тут на этой фабрице працавала, кажуть, працавал 21 рабочий. И 5 вось таких коток, бо мышей шмат было. Але на гэтым Якаў Дэленіус не спыніўся, паважаны. Ён тут 1889 годзе будуе яшчэ і фабрыку папяровага картона. На гэтай фабрыцы працавала 53 рабочых у 2 змены. І за год фабрыка выпускала больш за 20 пудоў гэтага картону. Але вось пасля Першай сусветнай вайны фабрыка дзейнічаць перастала, а пасля другой была знішчана, і сёння ад яе засталіся толькі вось гэтыя падмуркі. Розных гаспадарчых пабудоў вакол палаца тут было вельмі шмат, паважаны панства. Видите, тут былі фабрыкі, заводы. Але вось мала чаго, што тут захавалася сёння. Вось адзін з будынкаў, які больш-менш захаваўся, гэта вось гэты гаспадарчы будынак. Правда, ніхто не ведае, што тут было. Дзеля чаго яго будавалі? Адны кажуць, гэта быў колішні свінарнік. Другія кажуць, што не, гэта была стайня. А трэція зусім кажуць, што гэта быў проста млын. Тут муку малолі. Я таки не ведаю, панове, що тут было, но сёння тут знаходится склад. Я сидел на полстанку, недя каля столбцов, пахло сеном, навозом, конь угнал жаробцов, отшував себе старым тягником у глухие будыку. Ты утекла в город на канал Дивимус, и застался за мной только мой старый блюз. Убачыў знаёмы я твар у чарзе, твой бацька Юзік на продаж тэкілу вязе. Дачке, как спяваць, патрэбна немало рублёў. Мы раскинем гардишки, калі выпадет туз. Аднойчы пачуеш ты мой стары блюз. Едем мы в город, немагчыма заснуть. Учить на каналах розная муть. Эй, сусед, и наразай колбасу. Калі грошей нема, дык слухай попсу. Калі вы набудзеце мабільны тэлефон у кампаніі МТС, то грошыкі вы дасце за тэлефон лягуць на ваш рахунак, і вы зможаце бясплатна на працягу 6 месяцаў размаўляць у сетцы МТС з вашымі сябрамі. Вакол палаца быў высаджаны цудоўны парк у англійскім стылі, панове. Захавалася яшчэ вось гэта старая алея, якая вядзе проста да палацу. Ну і, канешне, гісторый і розных таямніц тут вельмі шмат, паважаны, хаваецца. Вось мне адну распавялі. Кажуть, што недзе ў 60-х годах, вось, минулага стагоддзя, тут вось гулялі дзеці, вось якраз на полі, и провалились под землю. Збегся народ, глядь, а там подземный ход. И гэты подземный ход вёў от палацу и аж просто под речкою у бок и венца.
Потелефоновали у район и думали, приедут историки. А приехала машина с песком, засыпала это все, как никто не лазил. И так эта тайна подземного хода тут ховается и сегодня. У 30-е гады, панове, у гэтым палацы жыў такі мировы суддзя Радзевіч. На той час гэта тэрыторыя належала Польшчы. Ну і жылі тады тут такія, значыцца, у кулі 3 браты Лямбовічы. Во. І адзін з іх паехаў у Амерыку і зарабіў там шмат грошай. Прыехаў сюды, і гэтыя браты вырашылі купіць у Радзевіча вось гэты палац разам з усімі гаспадарчымі пабудовамі. І купілі на гэта ўсё за 50 000 золатаў. Той брат паехаў у Амерыку, а адзін застаўся жыць тут. Ну і калі сюды прыйшлі бальшавікі ў 39-м годзе, то они адразу хацелі яго раскулачыць, арыштаваць, але тут пачалася адразу ж вайна. І вось у палацы жылі немцы. І вось партызаны вырашылі нашкодзіць немцам, і палац падпалілі, і ён згарэў. А вось эта хатка, панове, яна стаіць якраз насупраць палаца, і будавалі яе шляхцічы Лямбовічы. І пасля вайны перабраліся ў гэтую хатку, і тут жылі, ніхто іх не чапаў. Тут у гэтай хатцы сёння жыве прамы нашчадак тых шляхцічаў Лямбовічаў. Значыцца, пані Ядзя. Ну і калі я запытаў, што пані Ядзя, можа б вы нам што-небудзь распавялі пра ваш палац, які вы ахоўваеце, каб пад цаглінцы яго ніхто не расцёў. Она кажа: хлопцы, не дурыце мне галавы, трэба гаспадаркай ісці займацца. Суматохи серых будем, из лабиринтов улиц замкнутых на вечность. Уйду в рассвет, уйду, пусть выбор будет труден. Уйду в рассвет, чтоб ощутить беспечность. Прости, прощай, не говори, останься. Пусть был не прав, не поминайте лихом мои следы. Засыплет ветер странствий, мой силуэт вдали растает тихо. Искать в полях ветра, ловить удачу в небе. Мой Бог, ты создал мир мудрее, чем казалось. Беспутным странником бродить, заботясь лишь о хлебе. И не считать тех дней, которые прожить осталось. Прости, прощай, не говори, останься. Пусть был неправ, не поминайте лихом мои следы. Засыплет ветер странствий, мой силуэт вдали растает тихо. Вёска Куль, панове, наш знаходится на речцы вось гэтай Уса. Ну дык вось кажуць, што колись мужики тут вось на речцы рыбу ловили, ну а ловили рыбу кулями. Ну нешта накшала там кашаці, нероту. Ну а рыбка ўжо потрапіць у гэту нероту, дык як кажа прыказка, потрапіў у нерад, не ў зад, не ўперад. Но не толькі рыбка так попадае, так бывае, панове, чалавек трапляе. Потрапить в такую ситуевину, что правда не у задней, уперед, и шукая уже бедный, як тут выйти, где дирку знайти. Дык вось я вам рай, панове, каб вы менш трапляли у такие вот ситуевины. Так что поспеха вам, здоровья и всего самого найлепша. До побачення!